Академия образования рада приветствовать вас на очередной онлайн-встрече с финалистом республиканского конкурса методических разработок с использованием технологий искусственного интеллекта. Сегодня у нас в гостях обладатель диплома второй степени в номинации «Разработка внеклассного мероприятия с применением технологий искусственного интеллекта». Учитель начальных классов белорусского языка и литературы, квалификационной категории учитель-методист Государственного учреждения образования Сосновская средняя школа номер 1 Любанского района. Варвашевич Людмила Алексеевна. Добрый день, Людмила Алексеевна. Добрый день. Людмила Алексеевна, вы готовы развеять сомнения и ответить на вопрос? Цифровой компаньон на уроке – это помощник учителя или конкурент? Я всех рада вітаць і сёння паспрабую зацікавіць вас нейрасеткамі і пакажу тое, што выкарыстоўваю я ў сваёй прафесійнай дзейнасці. Итак, пачнём мы пройдземся па 4 раздзелах. Гэта прымяненне нейрасетак на уроках беларускай мовы, беларускай літаратуры пры падрыхтоўцы да алімпіяды і цэнтралізаванага экзамена, а таксама крышку спынемся на пазакласнай метадычнай рабоце і прымяненні лічбавага кампаньёна у нашай працы. Пачнём з беларускай мовы. Паколькі я настаўнік пачатковых класаў і таксама працую настаўнікам беларускай мовы і літаратуры на 2 і 3 ступенях сярэдняй адукацыі, то я бачу тыя праблемы, якія ўзнікаюць з самага пачатку, ўжо на першай ступені. Калі мы гаворым пра беларускую мову, то на 2 ступені вучні прыходзяць ужо падрыхтаваныя, ведаюць і час дзеяслова, і склоны, і род, і гэтак далей. На першай ступені дастаткова складана гэта запамінае. Многія моманты, я не скажу, што ўсе, але многія. Таму, хто можа памагчы, у чым нейрасетка? Я буду паказваць, вось тут вы бачыце назву нейрасеткі, і як перайсці па QR-коду можна перайсці да яе. Традыцыйна зарэгістравацца і гэтак далей, гэта я на гэтым спыняцца не буду, просто пакажу, што можна рабіць. Напрыклад, задаю промпт, вы ведаеце, гэта заданне. Напрыклад, падбяры музыку да тэмы час дзеяслова. Калі мы бачым, што ён выдае нават просто табліцай і выкарыстоўвае, калі мінулы, бачыце, гэта прошлый час, выдаў мінулы. Я спецыяльна тут спыняюся на тым, што не мяняла. Многія нейрасеткі беларускую мову выкарыстоўваюць і перакладаюць не зусім дакладна. І таму трэба заўсёды правяраць. Я назвала нават работу кампаньён, таму што побач заўсёды павінен быць настаўнік. І настаўнік павінен гэта ўсё правяраць. Паглядзіце, мінулы час – гэта наш прошлый час, а ён напісаў мінулы. І параіў, я написала, прывядзі прыклад кампазіцыі беларускіх выканаў. Паглядзіце, калі ласка. Ён мне параіў параўнаць прошлый час, гэта спецыяльна такі паволі ностальгічны, сумныя ўспаміны, і параўнаць з песняй «Мой родны кут» у выкананні песняроў. Цяперашні час – гэта нейкі пульсуючы, роўны такі рытм, рух, жыццё, і прапанаваў, глядзіце, мелодыю, зробленую ў Беларусі. Будучы час, сапраўды ён дынамічны, імклівы. Як вы думаеце, што могла прапанаваць нейрасетка? І вы будете здзіўлены, яна прапанавала мне электронную музыку. То есть новыя тэхналогіі, і час не стаіць на месцы. Таму пры вывучэнні нават тэмы час дзеяслова можна выкарыстоўваць як дапамогу музычны матэрыял, якія прапануюць нейрасеткі, але абавязкова указваць на беларускай мове, беларускія творы, гэта так далей. Таму што калі вы проста будете задаваць промпты, не указваючы мову, вам будуць выдаваць аўтаматычна на рускай мове, нават калі вы бярэце беларускі тэкст. Вось кампазіцыя «Мой родны кут». Сапраўды пад прошлый час ностальгія такая ідзе, да? І далей другая ячэйка. Гэта звычайны Яндекс, Аліса, які прыдумвае тэкставыя запыты, выконвае любыя. Але на чым я сябе аднойчы спыніла, што скарагаворкі трэба і неабходна выкарыстоўваць на уроках. Але мы прывыклі дятлы дзюбамі дзяўблі дзяравіну. Такія звычайныя нашы простыя, так скажем, савецкія скарагаворкі, а імёны у нашых дзяцей зараз зусім розныя, і
новыя. Таму дзецям вельмі падабаецца, калі мы выкарыстоўваем скарагаворкі, звязаныя з іх імем. Паглядзіце, калі ласка, што стварыла мне, дапамагла ў чым Аліса. Я напісала промпт: напішы скарагаворку, бо ствары скарагаворку з імем Эвеліна. Эвеліна ў лесе маліны збірала, ў кошык клала. Затым, напрыклад, Дамір. Адзін Дамір з даміно дом будуе, а з дзядзькам Данілам з дошак майструе. Калі ласка, чым і выхаваўчы момант, і папрацавалі. Можна выкарыстоўваць скарагаворкі, указваць дакладна тэму. Напрыклад, прыдумай сказ, складаназалежны сказ з сузалежным падпарадкаваннем. І пасля яго разабраць пры увядзенні ў тэму. Паглядзіце, калі ласка. Пакуль Павел піліў плітку каля пуні, Паліна пазірала, куды паляціць паветраны шарык. Мы бачым адразу, для нас гэта ўжо складаназалежны сказ з сузалежным падпарадкаваннем. Мы правядзём слоўнікавую работу са словам пуня. Можна гэта зараней указваць у сваім запыце, у промпце, выкарыстоўваючы, напрыклад, адзін архаізм, гістарызм або словы антонімы, сінонімы. Гэта ўжо на ваш погляд. І пасля мы яго пачынаем разбіраць гэты сказ і гаворым, што сёння мы будзем працягваць знаёмства з складаназалежнымі сказамі, дзе пазнаёмімся, акрамя там паслядоўнага падпарадкавання, у нас ужо будзе сёння сузалежнае. Ну, гэта звычайны Яндекс Аліса. Але скажу, унескладовыя піша ўсё правільна, выкарыстоўвае правільна, дзесьці не хапае рыфмы. Але ж мы ведаем, што скорагаворкі можна выкарыстоўваць і проста сказам, не рыфмаваныя. А вось такія зрабіла Аліса, нават і пра Эвеліну, Даміра і рыфмавана. Пераходзім далей. Цікавае заданне, якое можна выкарыстоўваць і ў пазакласнай рабоце, нейрасетка DeepSeek. Промпт зашифруй праз эмодзі. Мы ведаем, эмодзі гэта такія значкі, якія мы заўсёды вельмі часта адпраўляем у тэлефон. Паколькі цяпер тэлефонаў у нас, раней у мяне вучні рабілі гэта у тэлефонах. У нас былі асобныя групы, дзе мы зашифроўвалі сказы, прыказкі і так далей. А вось як можна гэта робіць нейрасетка. Дарэчы, вельмі цікавае заданне. Піша: зашифруй промпт, зашифруй праз эмодзі на беларускай мове. Вось тут я хочу спыніцца. Абавязкова пішыце на беларускай мове прыказку, як яблыка ад яблыні недалёка падае. Вось ён проста складае яблыка ад яблыні, гэта прамое, так скажем, уключэнне, да, падае вниз. Затым паглядзіце, ён ужо тлумачыць гэту прыказку. Яблык ад яблыні, як бацька да сына. Паглядзіце трэці варыянт. Гэта я ўжо зрабіла скриншот, крыху гульнёвы напісана. Яблык не уцякае ад дрэва в такім накірунку. А пасля паслядоўны, як гісторыя. Вось яблыня, вось яблык, ён падае каля яблыні, глянь на бацьку і сына, і ўсё зразумела. Гэта на беларускай мове так ствараюць нейрасеткі. Толькі абавязкова трэба гэта ўказваць, мову запыт. Наступнае хвалюючае пытанне. Вельмі часта настаўнікі кажуць: а ў нас няма фізкульт-хвілінак на беларускай мове. Або што прыдумаць у 9 класе, яны ж не будуць скакаць і што-небудзь рабіць. Для гэтага у вас ёсць таксама ў дапамогу нейрасеткі. Паглядзіце, калі ласка. Гэта для 4 класа фізкульт-хвілінка, але вельмі, я думаю, што падыдзе і для 6, і для 7. Фізкульт-хвілінка «Склоняем цела». Калі мы вывучаем склоны, назоўны, родны, давальны, вінавальны, здаецца, ну, ўсё лёгка, як табліцу множання дзесьці запомнілі. Пытанні, штосьці мы таксама пытаем, хочам вывучыць, і каб дзеці запомнілі. Але калі гэта робіць усё разам, і словы і дзеянні, гэта запамінаецца не проста надоўга, гэта запамінаецца назаўсёды. Гігачат у тэлеграм-канале я выкарыстоўваю. І, дарэчы, я ўсё вам паказваю тое, што выкарыстоўваю бясплатныя все версіі. І калі вы будете пераходзіць па QR-коду, вы будете бачыць, што там не трэба ні плаціць грошы, ні нічога. Гэта ўсё я паказваю, бясплатныя нейрасеткі, якія можна выкарыстоўваць. Паглядзіце, я пішу промпт. Напішы або складзі фізкульт-хвілінку, не указваю
просто пра склоны. І тут на беларускай мове абавязкова. І гэтыя склоны ў дужках трэба пісаць. Чаму? Таму што праблема у многіх нейрасетак ёсць, што выкарыстоўваюць даўнішнія запісы. Напрыклад, вось той прошлый час, мінулы час, або там знак прыпынку неяк па-іншаму называўся. Склон не вінавальны, а яшчэ неяк. Таму трэба заўсёды пісаць на беларускай мове і ў дужках указаць, напрыклад, гэтыя склоны. Паглядзіце, што атрымалася. Настаўнік кажа, давайце не толькі словы скланяць, але ўсё цела. І паўтараюць рух. Ён прыводзіць нават усе рухі, і што трэба і слова, якія трэба гаварыць пры выкананні фізкульт-хвілінкі. Такая фізкульт-хвілінка не проста падыдзе, яна граматычна, то есть па тэме. Вы бярэце любы, напрыклад, праходзіце тэму пэўнаасабовыя сказы. Пэўнаасабовыя сказы вы можете напісаць «Прыдумай фізкульт-хвілінку», якую можна правесці на уроку на беларускай мове па тэме пэўнаасабовыя сказы. Все, ён вам прыдумае, вы выбераце. Калі вам не падышло, не спадабалася, вы пішаце «яшчэ», або «яшчэ 2», «яшчэ 3». Піша колькі хочаце, хоць 20, хоць 30, хоць 50 і гэтак далей. Вы выбіраеце тое, што вам падабаецца. Можна пад музыку, але вы музыку трэба асобна накладваць. Яшчэ, калі ствараць відэа, гэта ўжо платныя версіі. Такімі не асабліва займаюсь. Можете паглядзець, напрыклад, давальны склон. Робім невялікі нахіл уперад, нібы штосьці прапануем, гэта тое, што паказваем, а самі гаворым сілы таварышу, энергіі класу. Чаму праз гэтыя словы яны будуць запамінаць нават пытанні? Таму што каму-чаму сілы таварышу, энергіі класу. Гэтак зразумелі. Я думаю, што вы гэта зразумелі. Перайдзем да беларускай літаратуры. Беларуская літаратура таксама багатая на як прымяніць, якія заданні можна стварыць на уроках і пры падрыхтоўцы да іх. Напрыклад, мне падабаецца нейрасетка Queen. Як стварыць серыю выяў да твора? Бяром нейкі твор. У мяне дадзены выпад беларуская народная казка «Не сілай, а розумам». Мы праходзім яе ў 3 класе. Трэба напісаць промпт. Першае. Ствары раскадроўку для мультфільма па казцы «Не сілай, а розумам». І гэту казку вы прымацоўваеце, заўсёды ў нейрасетках ёсць дабавіць. Такі плюсік або акенца, скрэпачка, каб дадаць. Вы можете дадаваць звычайны PDF-файл. Вы можете дадаваць звычайны вордаўскі дакумент. Вы можете нават проста, калі нема ці твор вялікі, бярэце твор у падручніку, на падручнік пампоўваеце падручнік, выразаеце у PDF гэтыя старонкі і проста прымацоўваеце той, так скажем, файл, дзе ёсць гэты твор. Таму што калі проста напісаць, ён знойдзе гэты твор, але могуць быць недакладныя трактоўкі гэтага твора. Таму што, напрыклад, казка «Не сілай, а розумам», сапраўды, нас здаецца, пра мядзведзя, прыйшоў чалавек, у другой казцы прыйшоў асілак і гэтак далей. Могуць быць інтэрпрэтацыі. Таму, калі вы хочаце непасрэдна па вашым тэксце, па вашай казцы, якую вы праходзіце, падмацоўвайце тым дакументам, якія непасрэдна у вас змешчаны ў падручніку, або, дзе вы бераце яго. Вот вы пішаце «Ствары раскадроўку для мультфільма па казцы «Не сілай, а розумам». І пішаце, колькі вы хочаце кадраў. Напрыклад, вы напісалі 8 кадраў. Я першы раз напісала 8 кадраў. Зараз паглядзіце. Все, ён вам робіць. Вы чакаеце. Наступнае ваше дзеянне – зрабіць кожны кадр у фармаце 3D Pixar гарызантальнага памеру. Это калі вы хочаце, каб былі выявы гарызантальныя. Можна рабіць вертыкальныя, і 6 іх напрыклад, або 4, і гэтак далей. Ён вам выконвае ваш запыт і апісвае, і вы пішаце «Ствары наступныя 5 кадраў». Давайте паглядзім, як зрабіў раскадроўку па гэтай казцы зрабіла нейрасетка. Кадр першы. Чалавек сячэ дровы ў лесе. Гэта ўсё робіць нейрасетка. Чалавек сячэ дровы ў лесе. Што трэба выявіць? Ён дае, так скажем, прапанову. Панарама ранняга лесу, залатыя промні сонца прабіваюцца скрозь лістоту, чалавек, і апісваецца, паглядзіце, які чалавек, у простай кашулі, штанах з барадой, сячэ тапаром бервяну. Кадр другі, і гэтак далей. Ён апісвае. Я паглядзела, напрыклад, што кадр 6 мне не трэба. Мядзведзь круціцца, чалавек усміхаецца. Мне гэта не трэба, таму што гэта не адпавядае зместу казкі. Або мядзведзь трапляе ў пастку, чалавек будуе пастку. Напрыклад, 4 кадр мне таксама не трэба. Чалавек будуе пастку. Таму я для сябе, калі створана такая раскадроўка, я выкідваю
не патрэбныя. Ну, я лічу, што мне гэта не трэба. Напрыклад, 4 і 6 кадр я выкідаю. Нумарацыю па парадачку зрабіла і націскаю тое, што я вам гаварыла. Зрабі выявы па гэтых кадрах. І ён хорошенька стварае вам выявы па вашых кадрах. І атрымоўваецца своеасаблівая фотастужка па творы. Конечно, прымянення гэтага вельмі шмат, гэта можна і або чаго не хапае, можна стварыць, можна адзін фрагмент увогуле там зрабіць толькі, напрыклад, 3 кадры, якіх фрагментаў не хапае. То есть, напрыклад, не хапае, што прыйшоў мядзведзь, або там, што ён зрабіў і так далее. Гэта ўжо прымяненне, я думаю, што кожны сам выберэ, дзе і як прымяняць. Затым, глядзіце, калі ласка, у мяне выява у розных нейрасетках. Я давала адзін і той жа промпт. Гэта таксама цікавае заданне. Капілот стварыў мне па майму апісанню вось такую выяву. Queen, бачым, другая дзяўчына, і трэцяя гэта зрабіў мне гігачат. Я думаю, што вы ўсе зразумелі, што гэта Бандароўна, маліны яе губкі, а твар як лілея, як дзе зоркі яе вочы, гляне свет яснее. З плеч сплываюць яе косы, як бы сонца косы, і скрыцца, як на сонцы, брылянцісты росы. Рост высокі, стан прывабны, вся як цень павеўна, як ідзе яна бывала на бок каралеўна. Ну, для мяне, напрыклад, Queen і Гачат больш дакладней справіліся, чым капілот, але капілот ён і выяўляе больш такія акварэльнымі фарбамі. А гэты Queen, гігачат, ну і іншыя шмат нейрасетак ёсць, якія ствараюць вобразы, мне здаецца, больш дакладна. Як можна гэта выкарыстоўваць? Можна, калі мы прайшлі некалькі твораў, абагульненне, стварыць вось такія па апісанню, стварыць фота і пасля паспрабаваць, каб вучні вызначылі, што ж гэта за герой, з якім мы знаёмілись у творах. Ну, зразумела, што калі твор вялікі, ну, напрыклад, у палескай глушы, дзе не адзін герой, або там новая зямля, гэта можна і того ж дзядзьку Антося, і Міхала стварыць, і апісанне дырэктара, з дырэктарам мы знаёмся і ў 6 класе. Можна стварыць, як розная нейрасетка паказвае того або іншага героя. Ідзе больш дакладна. Можна увесці, ну, напрыклад, той дырэктар быў з вузел ростам, а мы, наадварот, яго зрабілі проста, калі праходзім у 6 класе, урывак з паэмы, можна зрабіць яго высокім і сказаць, а што недакладна нейрасетка зрабіла. І вось тут ужо мы праверым, як разумеюць вучні фразу як з вузел ростам, ну і гэтак далей. То есть, што не так, што, магчыма, не так адлюстраваў. Хаця мы ведаем, што мы гэта рабілі спецыяльна, то есть уносілі некую, каб праверыць змест і адчуванне. Цяпер само цікавае заданне, я разумею, што зараз у нас тэлефонаў, але гэта можна даваць як дадатковае заданне дадому. Паглядзіце, калі ласка. Ну, бяру любую нейрасетку, ну, у дадзеным выпадку я вам показала гігачат, і вучым нашых школьнікаў складаць промпты, то есть складваць заданні, апісваць гэтых людзей. Для нас гэта у чым плюс? Зразумела, гэта развіццё маўлення. Затым для нас гэта падбор пэўных эпітэтаў і метафор. Гэта тое ж самае сачыненне, можна сказаць, толькі па пэўнай структуры. Паглядзіце, калі ласка. Ёсць пэўная формула, як складваць промпт, то есть гэта заданне. Ну, напрыклад, бяру мы, дзядзьку Антося. Да? Каго адлюстраваць? Адлюструй мужчыну, або там жанчыну, або дзіця і гэтак далей. Узрост. Калі мы ведаем узрост, мы пішам дакладна там такога-то ўзросту. Калі не ведаем, то прыблізна. Бо мужчына мы ведаем, што ён можа быць і 25, і 67. Затым, як ён выглядае, да? Адзенне або апісваем знешнасць. Можна устаўляць прама урыўкі з твора. Гэта таксама, гэта вельмі цудоўна. Мы бачылі, як на Бандароўні гэта працавала. Затым, як ён стаіць, у якой позе, або што ён робіць. Майстар, там дзядзька Антося у нас майстар быў на штукі, да? Там такія рукі. Але не трэба забываць, што многія вобразныя сродкі, вось гэтыя эпітэты, нейрасетка ўспрымае буквальна. То есть не у пераносным тым значэнні, які мы выкарыстоўваем,
а менавіта буквальна. Пасля я вам пакажу, як гэта працуе на фразеалагізмах асабліва. Затым указвае месца, настрой яго, эмоцыі, ну і, магчыма, як ён размаўляе, або які ў яго стан душы і так далей. І пасля у вас атрымоўваецца выява. Калі зрабіў, напрыклад, Пеця Іваноў адну выяву, пераслаў вам, напрыклад, і вы уставілі ў прэзентацыю, каб пасля на ўроку адлюстраваць, того ж дзядзьку Антося, калі возьмем. Затым там Маша прыслала вам, як яна дзядзьку Антося уявіла, які ён атрымаўся, і гэтак далей. Вы паглядзіце, што розныя промпты вучняў ствараюць, зразумела, што розныя і фота. І зусім нечаканыя могуць быць выявы тых герояў, пра якіх мы чытаем. Здаецца, адзін і той жа дзядзька Антось, гэта ўжо мудроны такі чалавек, які быў з дзецьмі добра знаходзіў мову. А тут можа крышку быць штосьці не так. Таму заўсёды правяраць промпты, заўсёды быць адпаведна, рабіць адпаведна тэксту, але можна ў акварэльных фарбах рабіць, можна вось фота звычайнае. Вучыць састаўляць промпты гэта таксама патрэбна. Гэта для нас гэта як дапаможнік. Здаецца, яны працуюць з нейрасеткай, але мы ведаем, у чым плюс гэтага. Перайдзем да нейрасеткі, якая называецца Та-Падлет. Я хочу звярнуць увагу менавіта на вось на гэты пачатак. Таму што калі вы проста зойдзеце, напішаце Padlet.com, вам выдасць для інтэрактыўнай дошкі. Гэта зусім іншае. Калі мы зойдзем на гэту нейрасетку, то мы убачым, што яна стварае рабочыя лісты, што вельмі сёння патрэбна настаўніку. Паглядзіце, калі ласка. Я пішу, значыць, напрыклад, пішам 8 клас, пішам тэму Віктор Карамазаў дзяльба кабанчыка, ставім нахіленую рыску і пішам нашу мэту. Составіць рабочы ліст і абавязкова пішам на беларускай мове. Абавязкова. Таму што вы прымацуеце зараз тэкст дзяльба кабанчыка, знізу у вас будзе прымацуйце тэкст. Вы можете просто PDF-документ падмацавалі, і у вас адразу пачынае ствараць рабочы ліст. Я вам пазней скіну у групавы чат поўнасцю прыклады рабочых лістоў, напрыклад, па дзяльбе кабанчыка. Стварае 10 пытанняў, пытанні розныя, заданні розныя. Гэта і на суаднясенне, і на выбар, і адзінкавы адказ, і калі проста трэба пісаць, то есть заданні розных узроўняў. Калі вы не напішаце на беларускай мове, ён вам аўтаматычна стварае творы на рускай мове, хоць і твор напісаны беларускай мовай. Затым, калі вам неабходна яго ўжо спампаваць, вы пераходзіце экспорт, і выбіраеце, у якім фармаце вам яго трэба спампаваць. Напрыклад, я заўсёды гэта раблю ў Word. Чаму? Таму што вы бачыце, напрыклад, першае заданне, ён выбірае лацінскія літары А, Б, С, Д. А мне гэта не трэба. І гэтыя прабелы выдаляю, гэтак далей. Вось рабочы ліст. Што для маладых спецыялістаў, магчыма, і для настаўнікаў, каб сэканоміць час, кожны рабочы ліст выдае асобна адказы. Кожны рабочы ліст выдае адказы. Вы бачыце, праўда, ён выдае, Б лацінская, гэта ўжо не так важна сёння. І магчымыя варыянты, 9, напрыклад, было вызначыце ў творы Сцяпан, раптам жахнуўся, убачыўшы рукі маці, здрабнелі, счарнелі, абсыпаліся шэрым просыкам, быццам толькі што вымяталі з печы вуголле і попел. Якое сімвалічнае значэнне маюць рукі маці ў апавяданні? Прыкладны адказ. Это сімвал є цяжкай самаахвярнай працы на працягу ўсяго. Кажу вам шчыра, амаль усе словы пішуцца правільна, то есть выкарыстоўваюцца правільна і на правіла і гэтак далей. Не было яшчэ такіх, што каб я тут выпраўляла памылкі. Крышку пазней пакажу, якія нейрасеткі допускаюсь, по-моему. Это была беларуская літаратура, зараз у нас падрыхтоўка. Пры падрыхтоўцы да алімпіяд цэнтралізаванага экзамену вельмі часта у нас ёсць фразеалагізмы. Фразеалагізмы вельмі добра стварае капілот, але ён бачыць іх ва ўяўным выглядзе, то есть так, як ён разумее. Паглядзіце, дыравая галава, галава садовая, залатая галава і гэтак далей. Можна проста перакладаць з рускай мовы на беларускую.
гэта таксама можна выкарыстоўваць. І, напрыклад, са словам галава ён выдае таксама, калі мы працуем, выдае спіс фразеалагізмаў на беларускай мове, прама табліцы, гэта капілот так умее, і са значэннем. То есть, што гэта абазначае. Калі мы гаворым галава кіпіць, ён намалюе абавязкова вось тое, пра што я гаварыла, што ён не разумее гэтых вобразаў, ён намалюе замест галавы рондаль, і якім будзе кіпець, напрыклад, вада. Замест галавы гэта будзе, ну і гэтак далей. Так, гэта пра фразеалагізмы. Цяпер зараз паглядзіце, калі ласка, чат GPT, гэта без гэтых VPN-аў, я не ведаю, як з тымі VPN-амі працаваць. Вось чат GPT, у якім я працую у Telegram-канале. Паглядзіце, калі ласка, вельмі часта трэба запомніць проста словы, якія выкарыстоўваюцца ў цэнтралізаваным экзамене ў частцы Б. Брызент, рэсор, ну, на адно з правіл. Брызент, рэсор, адрызіна, гэтак далей. Ну, як запомніць гэтыя словы, якія ў нас ёсць у падручніках? Ён можа ствараць з гэтых слоў апавяданне. А апавяданні запамінаюцца вельмі лёгка, паверце. Быў час, калі вучні самі складалі, яны і зараз складваюць тэкст на аснове задання такое: напішы апавяданне, дзе выкарыстаны ўсе дадзеныя словы. Все. Ну вот, напрыклад, што склаў чат GPT. Над возерам, дзе шамацеў трыснёг, панавала трывога. Інжынер Пракопчык у сваёй канцылярыі разглядаў дакумент. Сёння яго почерк, звычайна такі выразны, акуратны, дрыжаў. Інжынер ведаў, што гэтая паперка прадвесціць вялікую горыч. І гэтак далей. Гэта таксама дапамагае. Скажу пра канву. Мы ведаем, што ёсць нейрасетка канва, але трэба, каб вас уключылі. Зараз далучыцца да яе, да ўсіх магчымасцей нельга, таму што мы ў Беларусі. Калі у вас ёсць калегі, якія ўжо далучыліся да канвы раней, калі гэта уваход быў бясплатны, яны вас могуць абсалютна бясплатна далучыць да адукацыйнай канвы, так скажам. Зрабіла гэта хтосьці з Браслаўскай гімназіі, мяне таксама калега далучыла. Паверце, вельмі шмат магчымасцей. У дадзеным выпадку асацыяцыі. Ну, мы ведаем, што ў нас ёсць заданне, дзе праверыце, якія словазлучэнні адпавядаюць нормам літаратурнай мовы. Там зубр большы за алень. Гэта выявы, створаныя нейрасеткай. Я придумываю, як зрабіць, а нейрасетка стварае, і я пишу, паколькі гэта мне трэба было для сшытка, для дапаможніка 8 класа, значыцца, я пишу, што зрабі, ну, на рускам могу напісаць раскраску, да, або размалёўку. І так ён разумее. І ён стварае, або падобны да брата. Да, гэта два чалавекі, два выкидываем в, атрымуецца падобны да брата, або падобны да бацькі, падобны да маці і так далей. Вясёлыя такія загадкавыя літары Ж і З стаяць побач, а жаніцца з Тацянай. Ну, гэтак далей, каб не было там жаніцца і так далей. На Тацяне, як у рускай мове, і так далей. Затым, пры падрыхтоўцы да экзамену мы ведаем, што экзамен у нас складаецца, акрамя таго, што водгук, акрамя таго, што комплексная работа, у нас ёсць у комплекснай работе заданні па літаратуры. Паглядзіце, як я працую і што выкарыстоўваю. Пасля я вам скіну асобна гэты тэкст ужо ў вартаўскім дакуменце. Я прашу у чата GPT, напрыклад, ствары гутарку 3 пісьменнікаў, не называючы іх, каб вучні пасля вызначылі, хто з кім гутарыць. Пры гэтым выкарыстай творы, падказкі, творы або факты з біяграфіі. Паглядзіце, калі ласка, што атрымалася. І пасля напішы прозвішча, імя па бацьку кожнага з удзельнікаў гутаркі. Напрыклад, 3 удзельнік будучыня. Якая будучыня без памяці пра мінулае? Якое мастацтва без праўды, нават самай горкай? Мае героі, звычайныя людзі, кінутыя ў пекла вайны, дзе кожны крок гэта выбар паміж жыццём і смерцю, паміж гонарам і здрадай. Ну, і далей вы убачыце, што гэта быў Васіль Быкаў. Хоць яны па часе дзесьці не падыходзяць, але нам важна, ці ведаюць вучні біяграфію, зборнікі, ну і творчасць. Таму гэта вельмі цудоўная, ну, так скажам, падказка пры падрыхтоўцы да алімпіяды. Асабліва, калі мы гаворым пра 3-й, 4-й этап. Цяпер што робім прадметны тыдзень. Ніхто, ні адна школа ў нас не застаецца без прадметнага тыдня, звычайна ў лютым месяцы.
Нам таксама на дапамогу прыйдзе ChatGPT. Вельмі часта, акрамя таго, што мы праводзім мерапрыемствы, выкарыстоўваем яшчэ і інсцэніроўку. Паглядзіце, калі ласка, можна стварыць прама ў ChatGPT, папрасіць ствары інсцэніроўку пра, напрыклад, пра што? Можна пра школу. Пра школу, можна там пра уборку ўраджаю, ён вам стварае. А можна на аснове казак. Паглядзіце, калі ласка, я закінула яму разумная дачка казку, якую мы праходзім у 5 класе, закінула, і ён мне стварае поўнасцю усе сцэны па парадачку і словы, хто што гаворыць. Вось што я хочу тут, на што вы звярнулі ўвагу. Паглядзіце, калі ласка, дзе напісана сцэна 1, напісана хата бедняка. Мы бачым, што гэта памылка. Вось чамусьці правіла на правапіс ею я вельмі часта нейрасеткі дапускаюць памылкі. Таму зразумела, што паколькі это кампаньён, давярай, але правярай, трэба заўсёды правяраць. Но я вам пакінула ў тым выглядзе, як стварыла нейрасетка. І зразумела, можна гэта для інсцэніроўкі адразу ўсё ёсць. І прапісана, і нават дэкарацыі, і словы ўсё стварае. Затым цікавая нейрасетка, якая стварае крыжаванкі. Крыжаванкі вельмі цудоўныя. Вы можаце, калі вы перайдзеце па QR-коду, вы ўбачыце, што іх можна стварыць сотні. Па любых тэмах вы записываете адказ сразу у першы слупок, адказ вы пішаце, у другі вы пішаце, можете пісаць тлумачэнне, можете просто, ось я вельмі люблю гульні перакладчык. І на прадметным тыдні прапаную розныя гульні. Расліны, там, жывёлы, там, адзенне, абутак, гэтак далей. Словы вось гэтыя нават праходзяць вучні, я хочу падкрэсліць, вучні другіх, трэціх класаў. Гэта і той жа трыпутнік, і падбел, і крываўнік, святаяннік. І калі многія настаўнікі мне кажуць, у 5 класе вучні гэтага не ведаюць. Я не ведаю, чаму. Магчыма, таму што рускамоўныя школы. У беларускамоўных школах у творах па прадмеце чалавек і свет, у творах па літаратуры мы праходзім і тую ж Амялушку, і Авяльгу, і гэта ўсё мы праходзім. Таму не лішнім пагуляць і запісаць і вызначыць пераможцаў. Зараз што метадычная работа для вас? Вельмі часта вам кажуць, вам трэба напісаць даклад з вопыту работы, і вельмі часта запыты ёсць у групах тых рэспубліканскіх, як і што пісаць. Зразумела, што любая нейрасетка напіша вам даклад. З вопыту работы вы можаце дапісаць дзесьці штосьці самі, што вы выкарыстоўваеце, што робяць вашыя калегі, паглядзець, магчыма, я гэта раблю, дапісаць. Але спіс літаратуры звычайна застаецца па-за ўвагай. Калі вы падаеце у прадметны часопіс вашу работу, абавязкова спіс літаратуры павінен быць. Таму пераходзіце ў нейрасетку синонім.org, выбіраеце, што вам трэба зрабіць. У нас, конечно, можна праверыць там арфаграфію, разабраць па членах сказа. Вы выбираете спіс літаратуры. Вы не глядзіце, што на рускай мове, калі вы будете пісаць заданне, там, пра што вам той трэба спіс, калі вы напішаце, напрыклад, развіццё функцыянальнай грамотнасці або развіццё чытацкай адукаванасці на уроках беларускай літаратуры. Ён вам выдасць спіс літаратуры менавіта па вашым запыце і на беларускай мове. Выдае, як правіла, і прадметныя часопісы з канферэнцый, але трэба, скажу, вось тут трэба тое, што створана на беларускай мове, трэба правяраць, таму што ён можа неправільна выкарыстоўваць прозвішча. Напрыклад, трэба Лагвіненка, а ён піша Лагвіненко. Бывае такое. Таму спіс літаратуры, калі вы асабліва падаеце у прадметны часопіс, абавязкова, або на канферэнцыю, абавязкова правярайце гэты спіс. Асобна можна ўвесці, оформляя полностью так, як неабходна. І апошняе. DeepSeek. Вельмі часта просяць настаўнікаў правесці майстар-клас, практыкум, нават у сваім метадычным аб'яднанні, акрамя уроку, гэта ўсё робіцца. Вам нейрасеткі таксама ў гэтым дапамогуць. Напрыклад, я папрасіла, напішы цікавыя прыёмы пачатку майстар-класу. І ён выдае мноства.
Ну, наприклад, перший разбуральнікі міфаў. Записывайце на дошцы або на экране 2-3 распаўсюджаныя міфы па вашай тэме. Напрыклад, для майстар-класа па чытанню міф. Першы, дзеці, якія шмат чытаюць, паспяхова па ўсіх прадметах. Ну і другі міф. Сучасныя дзеці зусім не чытаюць. І задача ўдзельнікаў хуткім апытаннем выявіць, хто з іх верыць у гэтыя міфы, а потым у працэсе майстар-класа вы разбураеце іх, даводзячы супрацьлеглае на прыкладах і даследаваннях. Калі ласка, вось вам пачатак вашага майстар-класа. Ну, або некае праблемнае пытанне, я думаю, што мы з гэтым выкарыстоўваем часта такое. Або жывая лінія. Прапануеце ўдзельнікам выстроіцца ў лінію адзін за адным у залежнасці ад сцверджання згодны ці не згодны. Там цалкам згодны, не згодны, гэтак далей. Выстроіцца ў лінію. І гэтак далей. Гэта я вам таксама скіну у групу, просто каб вы маглі дзесьці выкарыстоўваць і, магчыма, прымяніць. Вось такі мой лічбавы кампаньён, ён дастаткова неглыбокі, але прымяняльны. Я думаю, што кожны з вас ужо знаёмы з нейрасеткамі, ведае, як, што і дзе можна прымяніць, але нейкія ось такія лайфхакі можна штосьці ўзяць. І скажу вам, мне хочацца вельмі часта выкарыстоўваю словы Кузьмы Чорна. Няхай усё страшна, вялікае страшнае здаецца малым і нязначным. Для мяне калісьці таксама нейрасеткі здаваліся нейкім вялікім і страшным, а зараз паступова знаходзім толькі плюсы, плюсы, плюсы. Вядома, ёсць для настаўнікаў-філолагаў у гэтым і мінусы ў нейрасетках. Мы ведаем, што сачыненні вельмі часта спісваюць, пішуць з дапамогай нейрасетак. Як ацэньваць? Зразумела, што гэта праблема і наша горыч. З гэтым трэба барукацца, але як? Это таксама пытанне. Дзякуй, чакаю ад вас пытанняў. Вот в чаце Катя Рахман напісала: вялікі дзякуй, вельмі цікава. Тасяна Грышкевіч таксама дзякую. Вельмі карысная інфармацыя была, таму што зараз многа ёсць вось такіх нейрасетак, але на рускай мове, а вось вы прапанавалі на беларускай, то вельмі вялікі дзякуй. Дякую вам. Людмила Алексеевна, я думаю, вы согласитесь, что цифровой помощник — это не конкурент, а помощник учителя. Да, безусловно. Уважаемые коллеги, спасибо большое. До новых встреч. Всего доброго всем. До свидания.